Шановныя дэпутаты, сёння 22 лістапада дзень нараджэння ў дэпутатаў Верховнага Савета Рэспублікі Беларусь. Дазвольце ад вашага імя шчыра павіншаваць іх з днём нараджэння і пажадаць ім моцнага здароўя, шчасця, дабрабыту, вялікіх поспехаў. А як мы 6 суток стоим, мерзнем день и ночь тут? Прашэнне ад пенсіянераў, якія знаходзяцца на плошчы Незалежнасці ўжо 6-е суткі по 12 гадзінаў. Галодныя, на холадзе і гэтак далей. Просім вас вельмі, не здавайце Беларусь, спадзяемся на ваш розум і стойкасць. Ніякіх кампрамісаў з Лукашэнкам, толькі аб'явіць імпічмент. Бог даў нам апошні шанец, другого не будзе. І давесці б сітуацыю да Чачні. У нас на мяжы зрыву усенародны рэферэндум. На сёння па колькасці цэнтральная выбарчая камісія нелегітымная, не маць 2/3 чальцоў камісіі. Яна не мае права прымаць рашэнні, падводзіць вынікі рэферэндуму. Мушу сказаць, што непрыняцце сёння гэтага дакументу, паважаныя дэпутаты, можа сур'ёзна абвастрыць сітуацыю і паставіць Верховны Савет у даволі далікатнае становішча. Са здзіўленнем даведваюся, што надзяліў Шарэцкага, Карпенку, Калякіна нейкімі паўнамоцтвамі. Прачніцеся, паважаныя, давайце пакінем гэтай размовы, што была нейкая дэлегацыя і ім былі прадстаўлены нейкія паўнамоцтвы ад імя дэпутатаў Верховнага Савету. Этого соглашения решим эту великую проблему. Благодарю вас за внимание. Спасибо, Александр Григорьевич. Сваім характарам гэтая дамова 10-0 на карысць юрыстаў прэзідэнта. Яна носіць яўна аднабаковы характар. Ці можна назваць кампрамісам гэтае пагадненне, у якім змяшчаецца заступка толькі з боку Верховнага Савету? У гэтую ноч я канчаткова упэўніўся, што ў Рэспубліцы Беларусь пасяліўся сатанізм. Сёння стаіць пытанне толькі аб адным, якую прапіску ён атрымае, часовую ці пастаянную. Сёння складваецца ўражанне, што мы гатовы узаконіць такі механізм, як пастаянная прапіска. Лукашенко аказаўся разумнейшым за нас усіх, разам узятых. Так тонка развесці кіраўніцтва Верховнага Савету можа толькі грамотны палітык. Паглядзіце на кіраўніка адміністрацыі Александра Григорьевича Лукашэнкі, Михаила Владимировича Мясніковіча, і вы пабачыце, што не патрэбен ужо рэферэндум. Усё ўжо зроблена. Прэзідэнт тое, чаго хацеў, атрымаў. Калі мы прымаем гэтае пагадненне, то ўсё, што рабілася да гэтага, увесь кірунак па канстытуцыйным рэферэндуме, сама ідэя прыняцця канстытуцыі, якая ўсталёўвае рэальнае ў краіне адзінаўладдзе, гэта будзе дасягнута з жалезнай заканамернасцю. Александр Григорьевич, я не магу зняць свой подпіс за імпічмент, нават калі ён будзе адзіным у гэтым спісе. Дзякую.